Усім прывітанне, мяне зовут Маргарыта і вы на маім канале пра вышыўку. Так, якія ж у нас сёння навіны на вышывальным фронце? Значыцца, першае, каб не было так шумна глядзець на экран, першае, што ў мяне для вас ёсць паказаць, гэта гатовая совушка. Вось. Яна атрымалася значна прыгажэйшая за той варыянт, які быў на абгорцы. Зараз. Калі вы прыглядзіцеся, тут бачна, што вельмі неакуратна зроблены бісер, ён вельмі крыва прышыты. Вось, я думаю, што ў мяне атрымалася крышачку лепш. Вядома, там некаторыя можна яшчэ паўкладаць, але яно ў мяне ўжо вісіць на вакне, і мне вельмі падабаецца. Атрымалася вельмі падобна да таго, што я чакала, па колерах таксама, усяго хапіла, колеры прыгожыя, тут ставлю 10 з 10. Ну і вядома, вялікі рэспект за ўжо гатовы заднік, таму што не прыйшлося шмат пра гэта думаць. Так, гэта тое, што тычыцца совушкі. Далей, што я яшчэ вышывала. Я прыйшла вам паказаць палову, роўна 50% ад гэтай працы. Я скончыла вось гэтую вось частку і перамяшчаюся ніжэй. Як толькі я скончу ніжнюю, у мяне будзе гатовых 6 поўных старонак і застанецца апошняя траціна. Але зараз тут 44 100 сцяжкоў, і ў гэтых чарапоў ёсць свае імёны. Цяпер не памятаю, ці я распавядала вам. По-моему, распавядала. Вось. Што тут сказаць? Хіба што нічога. Так. Тут вельмі прикольна выглядае вось гэта, таму што калі паглядзець бліжэй, яно выглядае як і проста чорная, нейкая чорная пляма. Але як толькі аддаляеш, адразу бачны 3D-шны нос. Вось. Карацей, тут скончана, тут усё мятае, тут хутка будзе светлы вялікі чэрап наперадзе. Вось калі туды прыйдзем, тады і добранька. Пакуль спынілася, зрабіла перапынак на тое, каб скончыць вось гэтую працу, і вы ніколі не дагадаецеся, што я яшчэ скончыла. Зараз вам пакажу. Так. Я скончыла яшчэ і вось гэтую працу. Так, секундачку. Вось. Мне будзе крышачку трапляць штатыў, але мы на секунду, таму я пасля вярнуся і будзе менш аддалення. Карацей. Я дашыла гэтую працу, якая ўся з бісеру, каб яна проста сышла з маіх актыўных працэсаў. Заставалася недзе вось толькі. Самае складанае было вышыць апошнюю частку, таму што тут былі пяльцы, тут былі пяльцы. Сярэднюю частку запяліць не атрымалася ў пяльцы, таму вышывала на к'юснапах, але, карацей, так сабе працэс. Што я магу сказаць? Результат прикольны, але тканіна дзіўная, і гэта дакладна не праз пяльцы, таму што вось месца, дзе былі пяльцы, і яно абсалютна окей. А вось іншае месца, дзе пяльцаў не было, і яны пачынаюць крышачку прасвечваць. Не ведаю, як і чаму. Я вось такі кракелюр, і гэта дакладна не праз пяльцы. І просто бачная вось гэты заднік па сутнасці там прасвечваецца, як быццам бы паверхневы слой неяк пашкоджаны, ці наадварот задні. Карацей, незразумела. Будзем глядзець. Пасля прання пагляджу, але як бы няма ў мяне такога, што я проста вельмі хачу гэта аформіць, павесіць. Проста было цікава зрабіць нешта падобнае. Можа, камусьці з вас такое падабаецца, можа, калісьці камусьці падарую, не ведаю. Але спачатку зраблю нешта з фонам. Апошнім маім варыянтам было проста вось тут вось па контурах усё заліць там чорным, не ведаю, балончыкам ці фарбай, але пакуль што не вызначылася. Так, зараз, секундачку. І наступнае, што я падумала, што я буду рабіць, гэта вось такі вось кітайскі набор з прамымі сцяжкамі. Але
Пакуль што яно складнавата выглядае. Тут можна пабачыць, схема таксама выглядае складнавата. Вось, я пакуль што адклала. Падумаю, яшчэ калі вярнуся да гэтай ідэі. Я пакуль што толькі запяліла, паглядзела і такая, ну, не. Вось, можа быць, крышачку пазней вярнуся да гэтай ідэі, тады пакажу вам усё, што ёсць. І вось такая вось праца. Памятаеце такую? Вось што мусіць атрымацца. Я пачала з задняй часткі, каб было пасля цікавей. Хаця хто сказаў, што, ну, карацей, не важна. Вельмі прыгожыя колеры. Колератэрапія пасля чарапоў. Я не стала рабіць рэстарт. Вось такая вось я лянівая, лянотная. І проста я зразумела, што калі я абрэжу, калі яно ўсё ўжо будзе схавана, ладно, не важно. Я пачала, вярнулася да гэтай працы, узгадала, што ў мяне ёсць не сшыты вось гэты вось дракончык, засталося сшыць толькі вось гэтую вось частку. Я яго абшывала вось так, мне надакучыла, я не дашыла. А зараз я раблю проста, зараз пакажу, не ведаю, ці вам будзе бачна, вось тут вось. Проста прамыя сцяжкі. Вось, не бачна, значна хутчэй, значна прасцей, таму вось гэты вось дракон і вось гэты дыназаўр, гэта яшчэ адна палова, вось, у мяне іх дзве, вось, будуць сшытыя менавіта новым спосабам, і гэта будзе значна прасцей. Вось, як добра, што я пабачыла гэтую ідэю, і вось гэты дракончык таксама будзе сшыты так. У мяне была думка сшываць монаніткай, але як уявіла, што гэта яшчэ трэба будзе усе гэтыя вузлікі і сачыць за гэтай ніткай, я вырашыла, што, ну, карацей, я не ведаю, вам значна кідаецца вось тут вось паверхі ўжо сшыта. Вам кідаецца ў вочы, што яно неяк, не ведаю, неяк неправільна сшыта, занадта бачна гэтую нітку, па-мойму, не бачна. Вось. Альбо вось тут вось. Ну, вось і мне здаецца, што ўсё там ок. Так, гэта тое, што тычыцца вось гэтага. І апошняе, што я хацела вам... Не, чаму апошняе? Не, пачакайце, у мяне сёння шмат навінаў. Не апошняе зараз. Памятаеце, я казала, што ў мяне тут новыя колеры прыйшлі і ўсё такое. Хачу зрабіць нейкі наборчык, не ведаю, ці вось гэты, ці зраблю птушачак. Але я найхутчэй распачну, бо я скончыла сваю працу з бісеру, я найхутчэй распачну новую, як толькі скончу вось гэтую вось. Таму бліжэйшы фініш гэта будзе бісерны, і пасля яго старт нейкага бісеру на драўлянай аснове. Гэта вось тут. Гарызонт гэтага фінішу недзе месяцы 2-3, таму што ў нас плануецца пераезд. Вось, і мне будзе не да вышыўкі. Але праз тое, што я скончыла саву, і ў мяне пакуль што няма маленькіх працэсаў, наступны вялікі працэс дакладна будзе вось гэты. Гэта наступны мой вялікі старт, таму што чарапы карычневыя. Я хачу іншых колераў час ад часу. Вось, на канве пакуль што пуста. Канва нават не запяленая. Таму наступнае, што нас чакае, гэта матылёк, гэта фініш на плястыку, гэта пачатак вось гэтай працы і прыблізна 75% ад чарапоў. Вось. Даецца, цяпер усе навіны распавяла. Хуценька. Можа, занадта хутка. Вось, але зараз такі час, што калі хутка не распавяду, тады яшчэ невядома, калі падключуся. Таму у мяне такое хуценькае уступленне пра ўсё.
Але про ўсё караценька. Спадзяюся, што было цікава, як такі зборнік навінаў. Наступным разам я насамрэч, давайте я вам нешта цікавае пакладу ў кадр пакуль што. 5 секунд. Тынь. І вось так. І вось пакуль у вас тут паляжыць вось гэта, я вельмі каротка скажу, што я зразумела, што ў мяне ёсць некалькі, зараз не будзе ніякіх крыжыкаў, зараз не будзе ніякіх працэсаў, гэта проста роздумы на будучыню. Я зразумела, што ў мяне ёсць некалькі настольных гульняў, у якіх ёсць цікавыя кубікі. Таму было б цікава кідаць кубікі. Пры гэтым, калі вы пабачыце, у мяне не так шмат працэсаў. Насамрэч, гэта працэсаў 5 максімум. З іх некалькі маленькіх. У мяне не так шмат часу, каб вышываць гэтыя працэсы. І я пакуль што не прыдумала, па-першае, якую гульню можна гуляцца, каб вышываць толькі адзін працэс, таму што якая розніца, я цяпер пасля пераезду змагу рабіць часцейшае падключэнне, таму як бы тэарэтычна гэта проста будзе цікава глядзець на адзін той жа працэс і хутчэй будзе цікава, што там выпала і так далей. Таму што я не магу асабліва абіраць паміж працэсамі і імі жангляваць. Але з іншага боку, ўсё роўна ў мяне не адзін працэс як бы зусім адзін, таму тэарэтычна пераключацца я магу. І у мяне даволі цікавыя розныя кубікі, не ўсе з іх стандартныя, там дзесьці розныя памеры, ад розных настольных гульняў. І я зараз думаю над фарматам відэа, у якім быў бы нейкі гульнявы элемент, але які б дазваляў мне ці вышываць адзін той жа працэс доўга, таму што я ўсё ж такі хачу скончыць чарапы ў гэтым годзе, ці дазваляў бы мець не такую вялікую разнастайнасць відаў працэсаў, бо калі так падумаць, у мяне тут фактычна вада коні, стол косці, дыназаўр, гэты дракон, гэты матылёк, усё. І я проста не маю столькі розных працэсаў, каб абіраць па сюжэце, і не хачу разводзіць столькі працэсаў, таму пакуль што я ў роздумах, як зрабіць сабе трошачку цікавейшы выбар і пры гэтым не загнаць сябе ў сітуацыю, калі я не змагу працягваць гэта ўсё. Пры гэтым мне ёсць шмат гульняў, якія мне ў інтэрнэце падабаюцца, якія зараз прадаюцца на расійскім, там, на украінскім і так далей ютубе, але вось пераважна гэта расійскія гульні, іх я, на жаль, з нейкіх, назовем гэта, этычных і арганізацыйных момантаў не магу сабе дазволіць. Таму буду прыдумляць нешта з тымі кубікамі, якія ў мяне ёсць, але пакуль няма дакладнай ідэі, бо вось пастаянна мяняць па нейкіх кодавых тэмах я не змагу. Буду думаць. Як толькі штосьці надумаю, пакажу вам і кубікі, і распавяду. Мне здаецца, так будзе і мне таксама цікавей. Але галоўнае, каб гэта было не на адзін раз, не на адно відэа, а каб мне сапраўды зайшло і вам было цікава. Вось. Дзякую, што паслухалі. Гэта на сёння ўсё. І наступны раз спадзяюся вярнуцца да вас з фінішам. Я думаю, што я вярнуся, калі будзе і вось гэтая частка вышытая, і фініш, як будзе, хаця б адзін. Ці бісерны, ці плястыкавы. Вось. Дарэчы, скажыце, як вы лічыце, вы калі сканчваеце адну палову ад плястыкавага працэсу, гэта лічыцца за фініш? Я не лічу. Для мяне палова гэта не гатовая праца. Вось, калі яно задуманае як двухбаковае, вядома. Так, всё, тады пайду працягваць, адкладаць
працягваць і так далей. Дзякую, што паглядзелі маё відэа. Спадзяюся, вам было хоць і даволі хуценька, не вельмі падрабязна, але ўсё роўна цікава. Калі у вас ёсць пытанні, пішыце, буду радая з вамі пастасавацца ў каментарыях і буду радая пабачыць вас у наступным відэа. Па-па!